Прывітанне, шаноўныя! Віншую вас з 14 лютага і што бы вы сёння не святкавалі, дзень закаханых, дзень дарэння кніг, ці дзень праграміста, ці яшчэ нейкія святы, якія ёсць у гэты дзень. Я, напэўна, іх усе нават не ведаю, але дакладна ведаю, што сёння святкуецца вельмі шмат святаў. Я віншую вас з усімі адразу, з усім, што вы святкуеце. І сёння мы будзем у гонар гэтага чытаць фанфік пра каханне. Фанфік, напісаны мной, называецца «Спадарня Хіна і каханка з вялікага храма на рукамі» па-геншыне. Шчыра кажучы, я ўпершыню чытаю свае фанфікі ўслых, таму спадзяюся, што ўсё атрымаецца вельмі добра і прынясе вам шмат асалоды. Вось, так, анатацыя фанфіка. У абмен на дапамогу востраву Тацумі генерал Гаро пагадзіўся сыграць ролю спадарні Хіны на мерапрыемстве выдавецкага дома Яе. Гаро думаў, што гатовы да ўсіх нягод, што чакаюць яго на гэтым шляху, але не быў ён гатовы толькі да таго, што яго сэрца разаб'ецца, ці наадварот, склеіцца. Калі вы забыліся ці не ведалі, то Гаро у выдавецкім доме Яе у перыядычным выданні ў нейкім часопісе вядзе рубрыку псіхалагічнай падтрымкі, але ягоныя адказы на лісты, якія дасылаюць у рэдакцыю, публікуюць ад імя спадарні Хіны, выдуманай персанажкі, якую прыдумала Яе Міка, каб прывабліваць чытачоў. І вось на гэтым канфлікце з тым, што Гаро не дужа любіць тое, што ягоную сапраўдную асобу падмяняюць спадарняй Хінай, на гэтым і заснаваны канфлікт гэтага фанфіка. Ну што, напэўна, тады пачнем чытаць. Частка першая. Надвор'е было цудоўным. Цёплыя сонечныя промні ружовымі плямамі прасочваліся скрозь пялёсткі сакуры і пяшчотна дакраналіся да скуры, робячы павекі цяжкімі, а дыханне павольным. У такі дзень найвышэйшай асалодай было б падрамаць пасля інтэнсіўнай трэніроўкі недзе ў зацішным месцы на Ватацуме, слухаючы лагодны плёскат марскіх хваляў. Вось толькі зараз Гаро мог толькі марыць пра такую асалоду. Праз сваё недальнабачнае абяцанне ён цяпер захрас на гары Йога ў вялікім храме на рукамі, ды і не проста захрас, а быў адданы на разарванне Яе Міка, якой амаль што выпадкова пагадзіўся прыйсці ў выглядзе спадарыні Хіны на мерапрыемства ейнага выдавецтва. І зараз ён, апрануты мудрагелістую сукенку з адкрытымі плячыма, язык нават не паварочваўся назваць гэтае дзіўнае адзенне кімано, стаяў пасярод унутранага дворыка храма, бо на просьбу перанесці прымерку ў памяшканне Яе адказала катэгарычнай адмовай, абгрунтаваўшы гэта тым, што раз мерапрыемства будзе праводзіцца на свежым паветры, то, значыць, трэба не толькі падагнаць убранні па памеры, але і праверыць, ці вытрываюць яны вонкавыя ўмовы. Канешне, Гаро разумее, што гэта ўсяго толькі надуманая нагода яго пацкаваць, і бачу пацверджанне гэтай здагадцы ва ўсмешцы кожнай жрыцы, што праходзілі міма. Адзінае, што прымірала Гаро з яго мізэрным становішчам, было тое, што ў Яе у абмен на гэта сапраўды дапамагала сельскай гаспадарцы в Ватацуме. І ён, як генерал, мусіў вынесці ўсе знявагі і нягоды, якія дапамогуць ягонаму народу. Ну, і адсутнасць наведвальнікаў у гэты час трошкі суцяшала. «Спадарыня Гудзіяе!» – пачуўся голас адной са жрыц разам з набліжаючымися крокамі. «Прабачце, калі ласка, за непакой, але да вас прыйшоў наведвальнік». Гаро ледзь не заскуголіў. Вось жа паскудства, нібыта сурочыў. І ён збіраўся было адсунуцца хоць кудысьці, схавацца ад чужых вачэй, пажадана паспець заскочыць у памяшканне. Але ўчэпістая рука Кіцуны пачліва апусцілася. «Пачакайце тут», – прыкра салодкім голасам прамовіла Яе, больш звяртаючыся да Гаро, чым да сваіх памочніц, якія пад яе наглядам ужо паспелі ўтыкнуць у сукенку з паўсотні шпілек, падганяючы пад яго сухарлявую фігуру, і больш гучна адказала жрыцы: «Няхай заходзіць, я зараз падыду».
Яна здзекуецца, думаў Гаро ў адчаі. Яна пэўна здзекуецца. І ён гатовы быў ісці ў заклад, што гэта ў яе такая рэкламная стратэгія. Зараз зойдзе наведвальнік ці наведвальніца, убачыць спадарыню Хіну і ў захапленні разбалбоча ўсім знаёмым, каб прыходзілі на сустрэчу. А гэта, вядома, ніяк не супакойвала, бо чым больш народу прыйдзе, тым больш верагоднасць таго, што сярод іх знойдуцца тыя, хто пазнаюць і генерала Ватацуме. Але калі невысокая постаць наведвальніка выйшла з-за будынку насустрач спадарыні Годзі, Гаро зразумеў, найгоршае чакае яго не ў будучыні. Яно ўжо здарылася. Яго погляд адразу сустрэўся з такімі знаёмымі чырвонымі вачыма, ледзь прыкрытымі адрослымі бялявымі валасамі з чырвонай пасмай. Яно і не дзіва, бо позірк не мог не зачапіцца за зялёную сукенку на тле чырвона-ружовага храма. У Гаро перахапіла дыханне, калі ён пабачыў у гэтых вачах здзіўленне. І ўсё абрынулася ўнутры, калі заўсёдная лагодная усмешка на такім любым твары стала значна шырэй і весялей. Ён відавочна смяяўся. Гаро быў гатовы паклясціся, што Кадзуха ўнутры смяецца з яго, хаця яму хапала так, то не рагатаць услых, а толькі спыніцца на шырокай усмешцы. Потым Кадзуха звярнуўся да яе, але Гаро ўжо не слухаў, пра што яны гаварылі. Але ж, напэўна, і яго паспелі абмеркаваць, бо яшчэ некалькі разоў абое кідалі на яго позіркі. Здаецца, я і дала Кадзуху нейкі пакунак. Гаро не разгледзеў, бо ў вачах ужо паплыло, і ён паспяшаўся адвярнуцца, каб у потай выцерці недарэчныя слёзы, не зважаючы на шпількі ў рукаве, якія балюча кальнулі локаць. Не хапала толькі яшчэ больш зганьбіцца перад Кадзухам, хаця куды ўжо больш. Ён жа, пэўна, цяпер не будзе ставіцца да Гаро сур'ёзна, а хутчэй за ўсё наогул разлюбіць такое мяккае, бязвольнае, нікчэмнае шчанё. Ды няўжо адважны непахісны генерал Ватацуме сышоў да таго, каб пусціць слязу? Да яго вярнулася яе з ейным звычным сарказмам, і кожнае яе слова біла нібы лязо ў самыя балючыя месцы. Калі я сказала табе ўвайсці ў вобраз спадарні Хіны, то зусім не абавязкова было ўдаваць сябе зачуллівую паненку. Падбярэце яшчэ трошкі вось тут, нам важна падкрэсліць талію і надаць аб'ём сцёгнам. Апошняя фраза прызначалася ўжо памочніцам яе, і малодшыя жрыцы зноў узяліся за працу. А Гаро стаяў між імі, канчаткова разгублены. Свежая ранішняя цеплыня неяк незаўважна пераўтварылася ў ліпкую паўдзённую спёку, але Гаро ўжо нават схавацца ад яе не хацелася. Ён толькі ляніва варушыў ушамі, калі рабілася ўжо зусім кепска. Ён не зважаў ні на спёку, ні на іголкі, якімі малодшыя жрыцы так і важыліся ўкалоць яго то тут, то там, ні нават на каментары яе. Судзячы па тоне, часам не менш колкія за тыя іголкі. Але словы не затрымліваліся ў ягонай галаве. Гаро засмучана глядзеў на ўсход, туды, дзе ледзь віднеўся на гарызонце туманны прывід вострава Ватацуме, марачы толькі пра тое, каб хутчэй вярнуцца дадому і скруціцца калачыкам у якой пячоры ля мора. Толькі не ў той, дзе яны звычайна бавілі час з Кадзухам, ні ў якім разе. Гаро больш не дазволіць яму бачыць сябе такім вартым жалю, а менавіта такім ён зараз сябе адчуваў, і яму трэба было толькі правесці ў адзіноце той тыдзень, што заставаўся да сустрэчы са спадарынай Хінай. Шкада толькі, што абавязкі генерала Ватацуме нікуды не падзеліся, але ж частку з іх можна часова дэлегаваць падначаленым, праўда? Не хапала толькі, каб салдаты бачылі яго ў такім стане. Хіба прыцягнуць яны тады яго паважаць? Хіба прыцягне яго паважаць Кадзуха? Гаро зноў і зноў вяртаўся да гэтай думкі, але так і не знаходзіў адказу. Кадзуха заўсёды быў спагадлівым, але ж Гаро дагэтуль імкнуўся заўсёды быць для яго моцным і непахісным, намагаючыся хоць часткова замяніць страчанага соулмейта і палегчыць яго смутак, які ён хаваў глыбока ў душы. Але сёння Кадзуха пабачыў Гаро такім вось, смешным, няздольным абараніць нават самога сябе ад яе, што ўжо казаць пра абарону Кадзухі ад навакольных нягод, зусім не вартым месцам у ягоным сэрцы. І Гаро не мог пакуль адказаць сабе на пытанне, ці гатовы ён прыняць непазбежную паразу ў спробах дабіцца пачуццяў з боку Кадзухі.
Так, гэта канец першай часткі. Прывітаначкі, Сейдж, прывітанне, Малаток. Так, у нас літаратурны клуб сёння. Так, Сейдж, ты паспела на самы пачатак першай главы. Так, я спадзяюся, атрымалася не кепска. Вас уже 4 прыйшло, усім дзякуй. Я спадзяюся, вам падабаецца. Зараз перайдзем да другой часткі. Першая частка была даволі сумнай. Шыз, прывітаначкі, рада цябе бачыць. Вельмі добра. Дзякуй. Я ўпершыню чытала фанфікі. Наогул, у сэнсе ўслых я ўпершыню чытала свае фанфікі. Таму мне, мякка кажучы, троху незвычна. Але я рада, калі атрымліваецца добра. Так, што, перайдзем на другой часткі. Яна будзе трошачкі менш сумнай, чым гэтая. Частка другая. Заход сонца, што віднеўся з неглыбокай пячоры непадалёк ад старога свяцілішча Ватацумі, расквітнеў барвовымі фарбамі, кітаючы залатыя водбліскі на ледзь кранутае рябізной мора. Сонца адсюль было не відаць, затое ценні, у якія яно фарбавала гэтую частку неба, стваралі сапраўды захапляльнае відовішча. З аднаго боку, Гаро шкадаваў, што не паспеў падзяліцца гэтым месцам з Кадзухам, каб назіраць такую прыгажасць разам. А з іншага, ён радаваўся, што захаваў гэтае месца для сябе, каб мець магчымасць пабыць у адзіноце. Ужо трэці вечар Гару прыходзіў сюды, каб самотна скурчыцца абаранкам на імправізаванай ляжанцы і абняць свой хвост. Я ўвесь час яго гэтым дражніла, але зараз яму было ўсё роўна. Навошта наогул цяпер трымаць вобраз, калі ягоную ўнутраную мізэрнасць пабачыў Кадзуха? Не, тут ён, пэўна, трошкі перабольшыў. Ён усё яшчэ застаецца генералам Ватацумі, які павінен быць прыкладам для сваіх падначаленых. Але гэта было раней, зранку, калі ён раздаваў штодзённыя загады. А тут і зараз яму хацелася пашкадаваць сябе і аддацца смутку. Урэшце рэшт, хіба ён не мае на гэтае права пасля ўсяго, на што ён пагадзіўся дзеля дапамогі востраву Ватацумі. Праўда, ён разлічваў толькі на прыніжэнне ад яі і некалькі гадзін на публіцы ў недарэчнай сукенцы, а не на ганьбу перад каханкам. За сумнымі думкамі ён праваліўся ў сон, не дачакаўшыся, пакуль неба канчаткова пацямнее і цалкам абсыплецца зоркамі. Учора і заўчора ён прачынаўся незадоўга да світанку, калі неба толькі-толькі пачынала святлець, і паспяваў вярнуцца на Ватацумі да ўсходу сонца. Але зараз Гару прачнуўся ад таго, што яму ў твар біла святло. Ён з прасонку нават не звярнуў увагі на тое, што для сонечнага яно было надта халодным. Толькі, падскокваючы і жмурачыся, здзівіўся, што зусім не паспеў выспацца, хаця праспаў світанак. Цішэй, нягучна прамовіў знаёмы мяккі голас, і маленькая далонь у аксамітнай пальчатцы ласкава апусцілася яму на плячо, супакойваючы. Гэта я. Прабач, калі напалохала. Вашая правілебнасць! Гаро таропка пакланіўся, і толькі цяпер, калі санганомія Какомі паступова пагасіла ззяне сваёй магіі, а ён сам нарэшце праміргаўся ад сну, то зразумеў, што навокал усё яшчэ ноч, а раптоўнае святло, якое яго пабудзіла, мусіла быць усплёскам магіі, з дапамогай якой яе правілебнасць да яго з'явілася. Какомі кіўнула, вітаючыся, і хутка гледзела Гаро на прадмет ран. Пад ейным уважлівым позіркам ён мімаволі стуліўся, але адразу ж апамятаўся і выцягнуўся перад ёю струну. Праўда, цяпер было няёмка глядзець на яе правілебнасць зверху ўніз. Усё добра, Гаро, калі ласка, супакойся. Пераканаўшыся, што Гаро здаровы, Какомі зноў суцяшальна паклала яму далонь на руку і лагодна усміхнулася. Я прыйшла да цябе не як вярхоўная жрыца Ватацумі, а як сяброўка, якая клапоціцца пра дарагіх ёй асоб. Я бачу, што апошнімі днямі нешта вельмі цябе засмучае, і калі гэта магчыма, я бы хацела дапамагчы, ці хаця бы падтрымаць, калі дапамога па-за маімі магчымасцямі. Гаро так расчуліўся ад уважлівасці Какомі, што не мог падабраць словы. З аднаго боку хацелася адразу ж выліць усю душу яе правілебнасці, якую ён паважаў і пагоміў больш за ўсіх, калі каго калісьці ведаў. Але з іншага боку,
Ці варта яго недарэчныя турботы ейнага часу і ўвагі? Вашая правілебнасць. Гаро, калі ласка, зараз проста какомі. Далонь у аксамітнай пальчатцы мякка сціснула ягоную руку. Я заўважыла, што апошнім часам ты дэлегуеш сваім падначаленым нават тыя справы, якія раней заўсёды выконваў сам. Мяне клапоціць твой стан, але, як бачу, не хвароба таму прычынай. Ці магу я дапамагчы табе, Гаро? Какомі глядзела наўпрост на Гаро, і яе вочы ў цемры былі нібыта дзве бездані. Немагчыма было ў іх не патануць, не даверыцца ім цалкам і поўнасцю, не расхінуць душу іх уладальніцы. У нейкі момант яму нават падалося, што ёй і слоў не патрэбна, каб зразумець, што робіцца ў ягоным сэрцы. І нібыта ў пацверджанне яго думак Какомі прамовіла. Гэта звязана з той дамовай з яе Міка ў абмен на дапамогу востраву Тацумі, праўда? Гаро здыхнуў і адвёў позірк, разрываючы зрокавы кантакт. Акрамя яе і ейных жрыц, толькі Какомі ведала пра дамову Гаро сыграць ролю спадарыні Хіну на публіку. Яе правілебнасць не ціснула на свайго генерала, дазволіўшы таму самастойна прыняць узважаныя рашэнні. Але была яму вельмі ўдзячная, калі ён яго ўрэшце прыняў. Можа, дзеля таго і было ўсё варта. Так, нарэшце прызнаў ён, засмучана апускаючы вушы. Калі хочаш, я гатовая цябе выслухаць. З грабным рухам далоні Какомі прапанавала ім абаім прысесці на ляжанку. І мы можам разам абмеркаваць, як табе дапамагчы. Ды не тое, каб дапамога была патрэбная, бо гэта ўсё зноў мае страхі. Але я спраўлюся з імі, абяцаю, таропка залапатаў Гаро, але спыніўся, калі вочы Какомі бліснулі ў цемры, і яна кіўком запрасіла яго ўсё ж такі прысесці. Яна першая ў сваім раскошным убранні жрыцы без ваганняў апусцілася на даволі неахайную ляжанку, і Гаро прыйшлося нямкай сесці побач. Не парушаючы цішыні, Какомі велічна павяла рукой, і ўслед за яе далонню ў паветры апынулася некалькі чароўных паўпразрыстых рыбак, якія ахуталі пячору мяккім блакітным святлом. З хвіліну Гаро назіраў, як Какомі чаравала, робячы яго таемнае месца сапраўды ўтульным, якое натхняла расслабіцца, забыцца на дзённыя турботы, даверыцца яе правілебнасці. І калі Какомі, скончыўшы чараваць, абняла Гаро адной рукой за плечы і мякка прытуліла да сябе, ён не стрымаўся, закрыў твар далонямі і даверліва прамармытаў, адказваючы на яе папярэднія пытанні. Гэта ўсё праз Кадзуху. Праз Кадзуху? Голас Какомі на імгненне прагучаў разгублена, таму Гаро адняў далоні ад твару і паспяшаўся удакладніць. Ён прыйшоў у храм і пабачыў мяне, калі я быў на прымерцы ўбрання спадарыні Хіны. Яму падалося ў няпэўным зіхаценні магіі Какомі, альбо крайчыкі ейных вуснаў сапраўды ўздрыгнулі, хаваючы усмешку. І што ён сказаў? Нічога, але ён усміхаўся, а яшчэ яны гутарылі з яе Міка і... Гаро абарваў сябе, усвядоміўшы, як смешна гэта прагучала, і трошкі адсунуўся, каб кінуць вінаваты позірк на Какомі. У няяркім святле чароўных рыбак ён убачыў, як ейныя вусны ўсё ж расцягнуліся ва ўсмешцы, але зусім не кплівай, а лагоднай і суцяшальнай. Какомі трошкі пачакала, дазваляючы Гаро працягнуць, але ён маўчаў, і тады яна мякка прамовіла. Быць можа, ён хацеў падбадзёрыць цябе гэтай усмешкай, ці проста быў рады цябе пабачыць? Цяпер настала чарга Гаро разгубіцца. Ён быў цалкам упэўнены, што Кадзуха ўспрыме генерала ў сукенцы толькі як нешта смешнае і недарэчнае. Я не думаў пра гэта з такога боку. Але чаму не? Цяпер Какомі усміхалася шырока і заразліва, і Гаро адчуў, як уздрыгнулі яго ўласныя вусны, адгукаючыся на усмешку яе правілебнасці. Наколькі я ведаю Кадзуху, ён зусім не падобны да яе. Ён дакладна не з тых, хто будзе наўмысна кпіць, пагатоў з такой нязначнай нагоды. Нязначнай? Гаро нават сам не зразумеў, абурыўся ён ці здзівіўся. Забыўшыся, ён падскочыў на месца так, што некалькі паўпразрыстых рыбак спалохана растварыліся ў паветры, а Какомі прыйшлося прыбраць руку з яго пляча і развярнуўся да яе. Як гэта нязначнай?
Я заўсёды хацеў быць для Кадзухі моцным, мужным, адважным, але ўсё цяпер дарэмна, бо ён бачыў мяне ў вобразе гэтай тройчы праклятай спадарыні Хіны, у якую мяне пераўтварыла яе, ствараючы персанаж на падставе маёй рубрыкі ў ейным часопісе. Вашая пра Какомі, вы бы бачылі, якую сукенку яна для мяне зарабіла. Так ходзяць толькі... Гаро паспрабаваў падабраць словы, каб опісаць, але сумеўся і раптам замоўк. Тады зноў загаварыла Какомі. А я бачу ў гэтым высакародны ўчынак самаадданага генерала, які гатовы дзеля свайго народа не толькі ісці ў літаральным бой, але і сустракацца са сваімі найвялікшымі страхамі. Я бачу ў гэтым праяўленне тваёй шматграннай асобы, якая можа знайсці падыход да самых розных сэрцаў, і да салдатаў, і да вандроўніц, і да паэтаў, да маладых і да старых. Таму няма нічога дзіўнага ў тым, што ў розных жыццёвых выпадках ты будзеш выглядаць па-рознаму, бо як урачыстае кімано будзе недарэчным на полі бітвы, так і ваенная форма не пасуе сустрэча з паклоннікамі. І чамусьці я ўпэўнены, што меркаванне Кадзухі на гэты конт не надта адрозніваецца ад майго. Гара маўчаў, разгублена гледзячы на Какомі, крануты такой моцнай прамовай. Тым часам тыя магічныя рыбкі, якіх ён напалохаў сваім скачком, зноўку ўвасобіліся ў паветры, робячы ў пячоры трохі святлей. Какомі прыцягнула да іх далонь, нібы вітаючы, але амаль адразу ж вярнула позірк да Гаро. Той не вытрымаў праніклівасці яе бездонных вачэй і адвёў погляд. Я хацеў замяніць Кадзуху яго саўмэйта, урэшце ледзь чутна прамовіў Гаро, прызнаючыся яе правілебнасці ў самым патаемным. Раптам ён заўважыў, што пачаў несвядома камячыць свой хвост, каб супакоіцца, і адразу збянтэжана выпусціў яго з рук. Калі ён дазваляе сабе быць шчырым, то я бачу, як яму яго не хапае. І я хачу зрабіць усё, што ў маіх сілах, каб запоўніць гэтую пустэчу ў ягоным сэрцы. Какомі спагатліва ўздыхнула. Але ці будзе гэта сапраўдным час, які ты намагаешся з сябе стварыць? І зноў пытанне Какомі стала для Гаро неспадзяванкай. Пра сябе ён пакуль не задумываўся, бо ўсё, што ён дагэтуль хацеў, каб Кадзуха адчуваў сябе камфортна побач з ім. І я не думаю, што калі б ён цябе не падабаў, то наведваў бы сёння Ватацуме, жадаючы цябе пабачыць. Кадзуха наведваў Ватацуме? Гаро зноў падскочыў, але ў гэты раз магічныя рыбкі прадбачліва ўхіліліся, кідаючы на сцены пячоры дрыготкія цені. А калі? І што яму сказалі? І дзе ён зараз? Шчыра кажучы, не ведаю, куды ён пайшоў. Я сказала яму, што ты сёння ўвесь дзень у разведцы, бо тады ўжо зразумела, што ты хочаш пабыць у адзіноце. Я дарэмна так зрабіла? Напэўна, не, збянтэжана працягнуў Гаро. Да нашай з вамі размовы я бы ўсё адно не змог паглядзець яму ў вочы. А цяпер? Какомі схіліла галаву на бок, і рыбкі, нібы падгадаўшы момант, сабраліся вакол яе, ахутаўшы чароўным блакітным зяннем. Але Гаро было трошкі не да магічных дзівоў яе правілебнасці, бо ў ягонай душы бушаваў сапраўдны шторм, пераварочваючы ўсё ёй дагары нагамі. Цяпер? Гаро ўсё ж нервова ўшапіўся ў свой хвост і затрас галавой. Не ведаю, не ведаю. Напэўна, пакуль што не. Мне трэба яшчэ будзе абдумаць усё, пра што мы з вамі гутарылі. А яшчэ гэта мерапрыемства. Ён скалануўся і глыбока ўдыхнуў, збіраючыся з духам. Какомі цярпліва чакала, не выказваючы ніводнай эмоцыі. Мабыць, пакуль усё ж не. Гаро зненацку заўважыў, што несвядома прыціснуў свой хвост да грудзей і зноў сарамліва выпусціў яго. Какомі не стрымала ўсмешку. Тады, калі Кадзуха вернецца, я працягну падтрымліваць легенду пра разведку, удакладніла яна. Я не асмелюся прасіць вас аб хлусні вашае... Прабачце, Какомі, але разведка сапраўды не пашкодзіць. Давайце заўтра зранку абмяркуем яе план, я павяду атрад. Выдатная ідэя, Гаро. У чарговай усмешцы Какомі нарэшце была доўгачаканая палёгка. І для Ватацуме карысць, і ты зможаш развеяцца. Толькі паабяцай мне, што не будзеш больш намагацца стаць кімсьці іншым, добра? Той Гаро, які зараз сядзіць перада мной, які з'яўляецца генералам Ватацуме, і які так шчыра закахаўся ў Кадзуху, адзіны і непаўторны, і ніякага іншага нам не патрэбна.
Гaro ледзь не заскуголіў ад залішку пачуццяў, толькі расчулена глядзеў на Какомі, не ў сілах падабраць словы падзякі. А ёй гэтага было дастаткова. Узмахнуўшы рукой, яна прымусіла святлістых рыбак знікнуць і ўжо ў змроку паднялася з ляжанкі, паўстаўшы на тле зорнага неба з грамным сілуэтам. «Дзякуй, ваша правілебнасць!» Нарэшце спахапіўся Гаро, калі Какомі ўжо ахутала блакітным зяннем магіі. «Дзякуй вам за ўсё!» Да таго, як знікнуць ва ўспышцы магіі, вялікасная жрыца Ватацумі паспела азірнуцца на яго і кіўнуць, пэўна задаволеная, што змагла дапамагчы свайму генералу. На гэтым скончылася другая частка. Я спадзяюся, вам было даспадоба. Наперадзе яшчэ трэцяя, і прапаную нам усім, і мне, і вам папіць вады, піць... Так, дзякуй, Сейдж, якраз збіраюся папіць ваду. І вам таксама раю, шаноўныя глядачкі і глядачы, і... Музыку цішэй, бажухна. Я спрабавала ў наладах і наладзіць. Мне падалося, што будзе нармальна, але ў розных трэках, якія я падрыхтавала, магчыма, трошкі розная гучнасць. Канешне, я зраблю цішэй наступную кампазіцыю. Можна было і раней напісаць. Я б тады раней зрабіла цішэй. Так, добра. Музыку трошкі цішэй зрабіла. Ну што, пачынаем чытаць трэцюю частку, дзе ўсё нарэшце вырашыцца. Ну, добра. Дзякуй, Сэдж, за тактычнасць. А ты, як гэта... Я же яе, здаецца, ўжо публікавала ў гэтым, на творчым аккаунце. Так, я спецыяльна падрыхтавала. Я спецыяльна навучылася рабіць такія гіфкі адмыслова для гэтага стрыма. Вось, так што... Чытанне фанфікаў на стрыме спрыяе развіццю новых навыкаў. Дзякуй вялікі за камплімент, гіфцы. Так, добренька, у нас наперадзе трэцяя частка. Я спадзяюся, вы таксама папілі вадзічку, бо гэта вельмі карысна і нікому не пашкодзіць. Добренька, частка трэцяя. Пасля размовы з яе правілебнасцю Гаро сапраўды стала лягчэй. Наступным ранкам яны распрацавалі план разведкі на бліжэйшыя 3 дні, але не дзелі абароны Ватацумі, а каб Гаро меў магчымасць развіяцца перад мерапрыемствам у вялікім храме Нарукамі. Агляд аддаленых куткоў, збор рэсурсаў і трэніроўка новабранцаў – такія звычныя рэчы, у якіх Гаро адчуваў сябе ўпэўнена і ў нейкія моманты нават забываўся на тое, якія выпрабаванні яго чакаюць. Але выпрабаванні нікуды не падзеліся, і праз некалькі дзён яму прыйшлося зноў вяртацца на востраў Нарукамі. З асаблівай асалодай я і Міка назірала, як ейныя жрыцы апранаюць Гаро ва ўбранні спадарыні Хіны, увесь час робячы заўвагі, дзе, што і як трэба дарабіць. Як добра, што за гэтым працэсам не назірала яе правілебнасць, якая ўрэшце-рэшт настаяла на тым, каб паехаць разам з ім дзеля падтрымкі. Хаця Гаро недзе на ўскрайку свядомасці падазраваў, што і канчатковай мэтай было паабмяркоўваць яго з яе Міка. Апошнім штрышком, якога Гаро ніяк не чакаў, стаў парык з мудрагелістай фрызурай, які жрыцы амаль гадзіну прыладжвалі вакол ягоных вушэй. І калі пад загадзе гудзі яе жрыцы прыцягнулі велічэзнае люстра, Гаро, убачыўшы сябе ў адбітку, не стрымаў гаротнае скуголенне. Як добра, што Кадзухі тут, пэўна, не будзе, і Гаро не зможа зганьбіцца перад ім яшчэ больш. Жрыцы яе былі сапраўды майстрыцамі пераўвасаблення. Адбітак сапраўды быў падобны да Гаро, але не больш, чым бываюць падобнымі брат і сястра. І гэтая сястра, якая глядзела на яго з люстэрка, выглядала даволі разбэшчанай, мякка кажучы. Гаро разумеў, чаму яя прыдумала менавіта такі вобраз.
Ён прывабіць мужчын, якія панясуць у выдавецтва свае грошы. І нават жанчын, магчыма, калі іх вабяць жанчыны ці цікавяць моднае ўбранне. Ідэальная стратэгія. Яе правілебнасць ухваліла бы. Але Гаро не хацеў нікога прывабліваць. Ён нават далёка не адразу даведаўся, што ягоная рубрыка вялася ад імя выдуманай спадарыні Хіны. Але адступаць было ўжо надта позна. Дамова заключаная, і Гаро павінен выконваць абавязкі са свайго боку дзеля дабрабыту Ватацуме. Дзень быў такі ж пахмурны, як і настрой Гаро. Аднолькавыя шэрыя хмары марудна плылі па небе, нават не збіраючыся пралівацца дажджом. Хаця на яго было столькі надзей, бо гэта перарвала бы сустрэчу з фанатамі, прынамсі часова. На шчасце, Гаро не трэба было нічога казаць, толькі усміхацца падфарбаванымі вуснамі і падпісваць распрацаваным спецыяльна для спадарні Хіны і з загадзя трэніраваным аўтографам зборнікі ягоных парад, якія я выдала абмежаваным накладам спецыяльна да мерапрыемства. Амаль усе фанаты і фанаткі ад усёй душы яму дзякавалі, але шчыра парадавацца такой удзячнасці перашкаджала ўсведамленне, што яны бачаць перад сабой спадарню Хіну, а не спадара Гаро. Яшчэ невядома, ці былі б яны настолькі ж удзячныя, калі ведалі, што гэтыя парады ім давае генерал Ватацуме. Хіба толькі яе правілебнасць, якая раптам таксама падышла па кнігу з аўтографам, шчыра была ўдзячная менавіта свайму генералу, але хутчэй не за ягоную самаадданасць. Некалькі разоў яго прасілі сфатаграфавацца, і ў першы раз Гаро разгубіўся, пакуль я і не падказала, куды можна ўстаць, каб атрымаўся прыгожы фотаздымак. Але потым ён нават скеміў, што калі ўставаць са свайго месца наўмысна марудна, робячы выгляд, што акуратна прытрымліваеш драпіроўкі мудрагілістай сукенкі, то так можна пацягнуць час, набліжаючы заканчэнне тройчы праклятага мерапрыемства. Але гэта ўсё былі яшчэ толькі кветачкі. Недзе апоўдні да яго падышоў высачэнны спадар з чорнымі кіпцюрамі, голым торсам, чырвонымі татуіроўкамі, нахабнай крывой усмешкай і чырвонымі рагамі. Оні, калі Гаро нічога не пряблытаў. І нервова каўтнуў, калі пад твары велічэзнага незнаёмца распаўзлося шчырае, бязглуздае абажанне. «Мая шаноўная спадарыня Хіна!» Тэатральна выразна, нават залішне пераігрываючы, пачаў Оні, і ад яго імпэту ў Гаро поўсць стала дуба не толькі на хвасце, надзейна схаваным пад шматлікімі складкамі сукенкі, але і куды больш патаемных месцах. Мудрая нібы зорка, прыгожая, як світанак, багата дасведчаная і проста неверагодная. О, чароўная спадарыня Хіна, якая сваёй кемлівасцю і спагадлівасцю заваявала сэрца Аратакі, самага шчыра закаханага ў свеце Іта. На гэтай фразе Оні ледзь не з грукатам размашыста прыклаў далонь да мускулістых грудзей. І Гаро мелькам убачыў, што трое хлапцоў за яго спінай у разнабой уздыхнулі і закрылі твары далонямі. Ці не зробіць шаноўная спадарыня Хіна ласку на сціплую просьбу пайсці з ім, а то бок са мной, на спатканне пасля ўрачыстага мерапрыемства? Гаро адчуў, як зямля сыходзіць з-пад ног, нават не гледзячы на тое, што ён сядзеў. А калі б не сядзеў, дакладна бы ўпаў. І да таго ж яму падалося, быццам бы ён пачуў смяшок яе недзе побач. Яна што, прадбачыла, што такое можа здарыцца? І яе жрыцы ўсё так жа нерухома стаяць навокал. Гаро ў паніцы азіраўся ў потай, не паварочваючы галавы. Як жа так? Яны ж дамовіліся, што жрыцы будуць тут, каб абараніць спадарню Хіну. Я і ўпэўнівала, што яны ўсе ў большай ці меншай ступені валодаюць баявымі мастацтвамі. І што цяпер? Ці такое адкрытае заляцанне гэта недастаткова для абароны? Тады што яму рабіць? Гаро, канешне, з лёгкасцю мог за сябе пастаяць. Нават на ўскрайку свядомасці прывычна пачаў прыкідаць, як лепей абясшкодзіць велічэзнага Оні. Але ж хіба тады ён не выйдзе з вобразу спадарні Хіны і не парушыць дамоўленасць? Хіба не дзеля гэтага яго пільнавалі зараз дзесятак жрыц? І калі адна з іх зарабіла крок у бок Гаро, той ледзь зноў не ўпаў, на гэты раз ад палёгкі. Ростам ніжэйшая за астатніх, з бялявымі валасамі даўжынёй да плеч, нягледзячы на тое, што ён пэўна бачыў яе ўпершыню, нешта ёй падалося смутна знаёмым. Жрыца паволі,
Гаро бы нават сказаў паважна, наблізілася да яго і стала, напалову прыкрыўшы спінай. Яна стаяла роўна і непахісна, на цэлую галаву ніжэйшая за велічэзнага Оні, так што тот нават разгубіўся. Выпадковы прамень, што прабіўся скрозь хмары, крануўся светлых валасоў і надаў жрыцы выгляд горнай мудрыцы, якая занадта ўсяго бачыла ў сваім жыцці, каб яе мог напалохаць нейкі нахабны Оні. Не, урэшце нягучна, каб яе чулі толькі Гаро і Оні, прамовіла жрыца, нечакана нізкім для дзяўчыны голасам. Спадарыня Хіна не зробіць ласку і не пойдзе з вамі на спатканне. Людзі ў чарзе, якая ўжо паспела разрасціся ледзь не ўдвая, пачалі перазірацца і перашэптвацца. Разгубленасць на твары Оні змянілася пагардай, асабліва ўлічваючы велічэзную розніцу ў росце паміж імі і жрыцай. Дазволь пацікавіцца, калі Оні звярнуўся да яе, урачыстага абажання ў яўным голасе як і не было. А ты, уласна кажучы, хто? Я? Перапытала жрыца, і ў Гаро раптам зашумела ад таго, наколькі знаёмай яму падалася гэтая бесхлапотна насмешлівая інтанацыя. Я ейная каханка, і спадарыня Хіна не пойдзе на спатканне з вамі менавіта таму, што яна пойдзе на спатканне са мной. На апошняй фразе жрыца трошкі падвысіла голас. Ці то наўмысна, ці то не, Гаро не зразумеў. І гул здзіўлення і захаплення разам з кропелькамі расчаравання ў ім пракаціўся па натоўпе, а Оні ад такой нечаканасці ажно зрабіў крок назад. Адзін з хлопцаў, якія бяндэжыліся за спінай Оні, пачаў нешта яму казаць, несмела пахлопаўшы яго па руцэ, але Гаро ўжо не слухаў. Як бы ціха не намагалася гаварыць жрыца, хаваючы тэмбр голаса, Гаро не мог яго не пазнаць, бо надта добра яго ведаў, нават шэптам. Ён выцягнуў шыю, намагаючыся ўбачыць твар жрыцы, і тая, пэўна, пачуўшы гэтае імкненне, азірнулася на яго праз правае плячо, паказваючы акуратна прыбраную прычоску чырвоную пасму, ледзь заўважную зараз, калі не ведаць, дзе шукаць, і усміхаючыся такімі знаёмымі чырвонымі вачыма. «Досыць замінаць спадарыні Хіне!» пракрыкнула з натоўпу нейкая жанчына, і вслед за ёй яшчэ з дзесятак абураных галасоў абрынуліся на Оні, які цяпер разгублена азіраўся. Ён, пэўна, не чакаў, што яго фанабырыстыя заляцанні не спрацуюць. Магчыма, наогул не разглядаў магчымасці, што спадарыня Хіна, у якую ён так слепа і наіўна закахаўся, не кінецца яму на шыю ад залішку ўзаемных пачуццяў. «Бо схадзем адсюль!» – няёмка прамармытаў адзін з хаўруснікаў Оні, торгаючы яго за плашч. Гаро разгублена назіраў, як яны намагаюцца адцягнуць свайго боса, і з урыўкавых фраз зразумеў, што таму не хапіла грошай, каб нават купіць асобнік зборніка перад яго улюбёнай спадарні, ад яго зборніка парад яго улюбёнай спадарні Хіны. І тады Гаро, нядоўга думаючы, узяў кнігу са стоса, накрэмзаў ужо абрыдлы мудрагелісты подпіс, і я, пэўна, прыдумала яго такім, каб яшчэ трошкі паздзеквацца. І працягнуў Оні, якога яшчэ не паспелі адцягнуць далёка. «Падарунак!» – коратка і нягучна, каб не выдаць зусім нежанры голасу, патлумачыў Гаро. Шчырае, нічым не стрыманае захапленне на твары Оні было тым яшчэ відовішчам, пэўна, вартым таго, каб яго пабачыць. Праўда, прыняць бясцэнную кнігу з рук спадарыні Хіны ён не паспеў. Да таго, як Оні наблізіўся да Гаро, кнігу перахапіла светлавалосая жрыца і ўручыла адданаму фанату. І імгненне напружанага перазірання Оні глыбока ўдыхнуў. Гаро ў нейкі момант падалося, быццам ён зараз накінецца на жрыцу, якая нібыта скрала яго каханую. І ўрэшце разразіўся празмернай эмацыйнай удзячнасцю. Праўда, ягоным хаўруснікам відавочна стала зусім сорамна за свайго боса, таму яны пацягнулі яго прэч са словамі «Хадзем, пакуль сіно бы цябе тут не знайшла». А натоўп у захапленні назіраў, яўна ўражаны шчодрасцю іх улюбёнай спадарні Хіны. Бялявая жрыца таксама праводзіла нахабна Оні пільным позіркам. Пераканаўшыся, што ён нарэшце сышоў і спадарню Хіну больш не трэба абараняць, яна таксама адышла на сваё папярэдняе месца, трошкі затрымаўшыся каля століка Гаро. «У цябе добрае сэрца?» – данёсся да яго ледзь чутны шэпт, ад якога поўсць зноў паўстала дыбу, а па скуру пабеглі мурашкі. Лёгкі драўняны салёны водар крануўся пачуццяў Гаро, і ён зразумеў, што не зможа трываць далей.
Наколькі атрымалася зграбным жэстам, ён папрасіў наступную ў чарзе фанатку пачакаць, а сам падняўся з-за стола і, прытрымліваючы зялёныя драпіроўкі сукенкі, паспяшаўся наўздагон. Спадарня Хіна, ледзь не выйшаўшы з ролі ад здзіўлення, азірнуўся Кадзуху, калі зразумеў, што Гаро ідзе за ім. Што вы? На нейкай вар'яцкай хвалі рашучасці Гаро схапіў Кадзуху за руку і пацягнуў за сабой як мага далей ад натоўпу. І адначасова ліхаманкава шукаючы найбліжэйшае сховішча, каб рашучасць не паспела выветрыцца. Фанаты раптам ацішэлі і праводзілі іх здзіўленымі позіркамі. Калі Кадзуха дзеля яго прыбраўся ў кімано жрыцца на рукамі, калі ягоныя словы былі праўдай, а не ролевай гульнёй, Гаро было пляваць, хто там глядзіць. Ён завярнуў на бліжэйшы завулак і прыцягнуў Кадзуху да сябе. Дзякуючы пахмурнаму надвор'ю без ценяў, у завулку было не нашмат цемней за галоўную вуліцу. Таму Гаро нарэшце здолеў разгледзець прычоску жрыцы. Як жа Кадзуху пасавалі распушчаныя валасы. Некалькі пасмаў з абодвух бакоў былі сабраныя на патыліцы і амаль цалкам хавалі адметную чырвань сярод бялявых валасоў. Так што з першага погляду не пазнаеш, калі не ведаеш, куды глядзець. Гаро не стрымаўся і, падняўшы руку, прапусціў некалькі пасмаў скрозь пальцы. Такія мяккія. З яго фрызуры, пэўна, старанна папрацавалі. Кадзуха усміхнуўся на гэты жэст, і толькі тады Гаро нарэшце зазірнуў яму ў вочы. Тое, што ты сказаў, варта было раскрыць рот, як такая моцная рашучасць раптам знікла, нібы туман неўзабаве пасля світання. Аднак з Кадзухам словы былі залішнімі. Ён мякка ўзяў далонь Гаро, якой той усё яшчэ крынаўся ягоных валасоў, у свае. Усё праўда, у нягучным голасе чулася цёплая усмешка. Я не хацеў цябе прыспяшаць, таму не ўзнімаю гэтую тэму. Але зараз, калі бачу, што табе патрэбная абарона, то падумаў, што... У Гаро не засталося сіл слухаць далей. На апошняй фразе ён толькі пахітаў галавой і ўрэшце скараціў адлегласць паміж імі да пацалунка. Адрозненне ад бадзяжніцкіх пахаў, марскога ветру і карабельнага дрэва, што даўно і шчыльна ўеліся ў адзенні скур Кадзухі, на смак ён быў такім дамашнім і родным, што Гаро нават не думаў стрымаць вілянне хваста, толькі прыціснуўся да яго мацней. І ледзь не аглух ад хвалі радасных крыкаў. Ну, канешне, фанаты пайшлі за ім і ўбачылі, як ён цалуе Кадзуху. А дакладней, з іх пункту гледжання, гэта спадарня Хіна цалавала адважную жрыцу з храман рукамі. Гаро збянтэжана ўперыўся ў натоўп, і першым яго імпэтам было збегчы прэч, схавацца ад усіх і больш ніколі нікому не паказвацца. Але далоні Кадзухі ляжалі на ягоных плячах. Ды ўвесь ён быў настолькі побач, што Гаро адчуваў яго цеплыню скрозь храмавае кімано і сваю сукенку, нібы ўвасабленне, нездзяйснення яго самых страшных кашмараў. Тады раптам яго ахінула такім вострым усведамленнем, наколькі яго страхі сталі маленькімі і неістотнымі, што ж на дух захапіла. Нават калі зараз Яеміка прыйдзе яго цкаваць, Гаро сустрэне яе не адзін. Яго сэрца напоўнілася такой удзячнасцю да Кадзухі, які не пакінуў яго адзіноце ў цяжкі час, што Гаро ні на імгненне не задумаўся, толькі ледзь затрымаў позірк на яго вуснах, на якіх толькі што пакінуў сляды сваёй памады, перад тым, як зноў прыцягнуць да сябе, каб пацалаваць, пад новую хвалю радасных ускрыкаў. А як ты наогул тут аказаўся? Гаро нават не здолеў скончыць пытанне, бо перарваць пацалунак так надоўга падавалася невыносным. Ды яшчэ ў жрэцкім убранні. А ты як думаеш? Кадзуха гарэзліва паказытаў сваім шэптам яго вусны. Я? Кадзуха кіўнуў, і Гаро гэтага было дастаткова. Хіба мог ён тыдзень таму, пабачыўшы Кадзуху ў храме, здагадацца, што ён прыйшоў туды і не пасмеяцца з яго, а дапамагчы. Зараз, цалуючы Кадзуху жрыцу і надзумскім завулку пад крыкі хавананскага захаплення, Гаро нарэшце пачынаў разумець, што ў храм той прыйшоў менавіта па жрэцкае адзенне. Толькі зараз Гаро прыгадаў, што скрутак, які перадавала яе, быў чырвона-белым. А нават Ацумія шукаў Гаро, пэўна, каб сказаць, што спадарыні Хіне не прыйдзецца перажываць усё сам-насам. І ў гэты момант Гаро паабяцаў сабе, што надалей будзе заўсёды шчырым са сваім каханкам. І змацаваў гэтае абяцанне апошнім пацалункам перад тым, як рука ў руку з Кадзухам вярнуцца да абсалютна шчаслівых фанатаў.
Спадарыня Хіна і яе каханка з вялікага храма на рукамі. Ледь чутна пракурняўкала яе з драпежніцкай асалодай, назіраючы за шчаслівым гаро, і ледзь не з большай асалодай, сузіраючы захапленне фанатаў. Потым перавяла позірк на Какомі, якая якраз падышла да яе, і пэўна яе пачула. Як табе ідэя для новага бестселлера? Я бы дакладна захацела набыць такую кніжку ў сваю бібліятэку. Гікнула Какомі, хітранька прыжмурыўшыся. Толькі над назвай бы папрацаваць, занадта яна простая. О, не хвалюйся, да назвы кнігі яшчэ дойдзе. А гэта толькі назва праекта, дастаткова выразная, каб выканаўцам адразу было зразумела, што ад іх патрабуецца. Я ледзь не аблізвалася. Муша даць табе належнае, ты гэта шыкоўна прыдумала падключыць да справы маленькага Гароніна. Цяпер у мяне будзе паслухмяная спадарыня Хіна і звязаныя з ёю новыя праекты, якія прынясуць горы моры выдавецкаму дому. А ў мяне будзе ўпэўнены ў сабе генерал, які нарэшце мае кагосьці роўнага яму, каб даверыцца і абаперціся, дадала Какомі з пяшчотай старэйшай сястры, гледзячы на гару і Кадзуху. Потым, праз некалькі хвілін, нарэшце адвяла ад іх позірк і павярнулася да яе. Наколькі я памятаю, ты згадвала, што падобная дапамога можа спатрэбіцца генералу яе ўсемагутнасці. Я і з'яўна не ахвоціцца, водзячы позірк на Какомі. А ў цябе з'явіліся ідэі? О, так. На імгненне на твары жрыцы Ватацумі прамільгнуў такі нехарактэрны для яе, але нечаканы гарманічны драпежніцкі выскал. Ёсць у мяне адна думка на гэты конт. Не хочаш абмеркаваць? На гэтым усё. Дзякуй за тое, што слухалі. О, бачу. О, колькі ў чаціку ўсяго. Коцін, прывітаначкі, радая цябе бачыць. Ава дзень таксама завітала ўсім. Вітаначкі, ўсім добрый вечар. І Сейдж. Мабука, прывітаначкі таксама. А, Сейдж парадавала. Сейдж парадавалася пэйрынгу, які я безітасна разбурыла ў гэтым фанфіку. Ну а так, а які сэнс чытаць фанфік, не адыгрываючы голасам? Я ім можа замовіць напіс яшчэ пары трокі навел, яна менавіта гэта і зрабіла. У ёй жа распачаўся цэлы вялікі праект. Не хапае прэзентацыю PowerPoint з гіфкамі да фанфіка. А я падрыхтавала толькі 3 выявы. А добрая ідэя, дарэчы. Я падумаю наконт прэзентацыі. Дзякуй за ідэю. Сейдж, дзякуй вялікі. Я вельмі рада, што табе спадабалася. І дзякуй усім, хто завіталі. Я спадзяюся, вам прынесла гэта шмат асалоды. І я ўжо даўно збіралася неяк пачытаць фанфікі на стрыме. І спадзяюся, такі эксперымент прайшоў паспяхова. Вось. Магчыма, працягнем. Ну, у сэнсе магчыма, я буду ладзіць яшчэ падобныя стрымы, калі спадабаецца. А пакуль што ўсё, фанфік дачыталі, і ўсе засталіся задаволеныя, нават Ітта, якога безлітасна адшылі, і той сышоў з бясплатным асобнікам яго доўгачаканай кнігі. І ўсе засталіся задаволеныя ў тым ліку і Гаро, і Кадзуха, і я, і Какомі. Канешне ж, куды ж без гэтага? Ну, і дзякуй за ўвагу, і шчаслівага вам 14 лютага, што б вы не святкавалі.